Не, ну, Яна, ну сама погляди. Земля круглая. Не круглая, а шароподобная. Ну, добра, шароподобная, тым болей. Ну, вось чаму вода з яе не сцякае, а? Ну, Топа, ну что ты такое говоришь? Якая вода? Ну, откуль не стякая? Ой, глядачи ўжо тут. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Прывітанне, сябры. Ну, дык чаму? Топа, я не разумею, про что ты пытаешь. Ну, што тут незразумелага? Паўтараю яшчэ раз. Зямля – шар, так? Так. А на ёй шмат мораў, акіянаў, рэк, так? Так, их нават болей, чым сушы. Менавіта. Гэта ж усё вода, так? Ну так. Топа, что ты от меня хочешь, а? Ну, калі гэта вода, ну чаму яна не сцякае з зямлі, як з мячыка, напрыклад? Сапраўды. Чаму? Не, гэта я ў цябе пытаю. Чаму? Тому что... Ну, чаму? Не перешкаджай мне думать, тому что... Не ведаю чаму. Ну, ось, ты ж у нас чытаць любіш. Але пра гэта яшчэ не чытала. Трэба Нестора клікаць. Нестор! Нестор! Бягу! Хутчэй сюды. Ну что здарылася, что такое? У нас пытанне. Так, пытанне. Я уже подумал, нейкая катастрофа, а у іх пытанне. Добрый вечер, сябры. Ну, задавайте свое пытанне. Я скажу. Чаму моры, океаны и реки не стякают з нашей зямлі, нібы з мячика? Чаму трымаюцца на паверхні нашай планеты? Чаму? Ну, сапраўды, вельмі цікава. Так, паспрабую растлумачыць. Я думаю, что вы ўсе ведаеце, что наша Зямля лятае ў касмічнай прасторы, так? Так, я чытала. Усе пра гэта ведаюць. Вось, малайцы. Дык вось, любое вялікае касмічнае цела, зорка, астэроід, планета мае сваю сілу прыцягнення. І што яна робіць, гэта сіла? О, вельмі многае. Напрыклад, яна трымае ўсё, што мы бачым на сваіх месцах. Вось калі ўзяць і падкінуць вось гэты кубік угару. Што ён? Ён не вылеціць у космос, так? Не, ён упадзе. І добра, калі не на галаву. Так, вось, і метэарыт, калі блізка падлятае да нашай планеты, ён падае таксама на зямлю. І вельмі хутка, нават загараецца па дарозе, а потым... Так, гэта вельмі моцная сіла, якая ўсё прыцягвае, трымае і не адпускае. І ваду таксама, і моры, і акіяны на паверхні нашай зямлі трымае менавіта яна, сіла прыцягнення. Правильно, Яна, выдатна. А ты, Топа, гэта зразумеў? Зразумеў. Дзякуй, Нестор, але у мяне з'явілася яшчэ адно пытанне. Так. Ого, наш Топа ператварыўся ў чамучку. А што гэта дрэнна? Не, гэта наадварот вельмі добра. Ну, задавай сваё пытанне. Вось чаму акіяны і моры стаяць на адным месцы, а рэкі ўвесь час бягуць і бягуць? І куды? Топа, ты нас сёння просто здзіўляеш сваімі цікавымі пытаннямі. Дякую. Ну, малайчына, Топа. Так, паспрабую вам растлумачыць на адным невялічкім прыкладзе. Тут таксама дзейнічае закон сілы прыцягнення. Так, мне спатрэбіцца вось гэта, вось гэта. Глядзіце уважліва сюды. Дык вось, менавіта гэты закон прыцягнення і прымушае ваду бегчы адтуль, дзе высока, туды, дзе нізка. Глядзіце, вы хутчэй за ўсё гэта недзе заўважалі, так? Так, вода заўсёды цячэ з горкі пад горку. Правильно, Яночка. Усе нашы мясцовыя ручаінкі бягуць у адным накірунку у бліжэйшую нізіну і там зліваюцца у адну рачулку. Як тая, што зусім недалёка ад нас? Так. І, напрыклад, калі б мы запусцілі вось гэты караблік па адной з ручаінак, ён, напэўна, даплыў бы туды. Ух ты, здорова! А далей куды? Ну як куды? Па знаёмым нам шляху, туды, дзе ніжэй.
Гэта значыць, наша маленькая рачулка будзе бегчы, пакуль не сустрэнецца з іншай рэчкай, якая таксама шукала дзень ніжэй. Правильно, Яночка. Але таких рэчак можа быць не дзве, а болей. І па дарозе да іх могуць далучыцца ўсё новыя і новыя. О, якія вы у мяне кемлівыя. Нестор! Тише, что такое? Так яны ж могуць так збірацца. Пакуль не ператворацца ў вялізную раку. Правильно, Днепро, Припять, Неман, Заходняя Двина так и отрымліваюцца. Здорово! Так. І у адной з гэтых рэк падарожжа нашага карабліка скончылася. А вось і не. Як? Куды ж ён паплыў падалей? Разам з плынню ракі ён паімчаў бы насустрач мору. Наш кораблик можа даплысці да мора. Можа, так і ўяўляю, як ён выплывае з ракі ў адкрытае мора і гайдаецца на хвалях. Здорово! Я таксама хачу да мора даплыць. Нестор, мы зможам. Вядома, гэта не праблема. Застаецца толькі зрабіць плыт і адправіцца ў падарожжа. Нестор, ты гений. Давай хутчэй будаваць плыт і паплылі. Чакайце, не ўсё так хутка, трэба падрыхтавацца. Па-першае, сам плыт робіцца не за адзін дзень. Ён павінен быць моцным і надзейным. І праўда, шлях не блізкі. О, да самага сіняга мора. Так, па-другое, трэба назапасіць у дарогу ежу і адзенне, бо ці мала якое надвор'е нас напаткае. І гэта правільна. І па-трэцяе, хто ж пачынае важную справу на ноч гледзячы? Вось заўтра з раніцы прачнемся, усё абмяркуем і пачнем збірацца. Дамовіліся? Добра. Дамовіліся. Ну а зараз давайте глядзець мультфільм і адпачываць перад важнай справай. Давайте, глядзім. Глядзім, сябры. Ну, вось і ўсё, час адпачываць. Каб заўтра з раніцы з новымі сіламі рыхтавацца да падарожжа да мора. А перад сном яшчэ пачытаем, як будаваць плыты. О, вось гэта сур'ёзны падыход да справы. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. І цікавых прыгод у снах. Усё, хадземце хутчэй. Бывайце. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю